Добрый дзень. Давно не збіраліся, давно не чуліся, і сёння мы чарговы раз паговорым пра палітычныя механізмы. Ізноў з Ольгай Харламовай. Ольга, прывітанне. Добрый день. І думалі, якую тэму браць, таму што быў выбар, і вырашылі спыніцца на тэме лідарства. Калі ўжо пачынаць спачатку, то, што называецца, ісці паступова. Гэта не зусім спачатку, але дзесьці у першай палове. Так. Таму што, калі мы гаворым пра палітычныя працэсы, мы абмеркавалі, як мы рэагуем, што такое палітычная сацыялізацыя, і часткай з гэтага з'яўляецца лідар. Тое, як мы ўспрымаем іншых, якія маюць або весці за сабою, або быць дзесьці яшчэ, каго мы ўспрымаем лідарам. Таму што па вялікім рахунку з класічнага значэння, калі браць з ангельскага, то лідар – гэта той, хто ідзе на чале, ад слова лід – узначальваць. Ну і пытанне такое, а ці ў нас гэта так, Ольга? Ну да, калі браць класічнае разуменне, хто такі лідар, лідар гэта вядучы, гэта кіруючы. І увогуле лідарства гэта здольнасць уплываць на асобаў, здольнасць уплываць на групу асобаў і накіроўваць іх у той бок на дасягненне тых мэтаў, якія патрэбныя лідару. Хвілінку, зараз одну хвілінку. Так. Адразу падсумую. Мы бачым з таго, што ты сказала. Першае, лідар той, хто вядзе. Другое, лідар, ён можа быць лідарам думак, той, хто, умоўна кажучы, засівае думкі і падказвае, што рабіць. І трэцяе, лідар мае бачанне, што рабіць, або куды ісці. Пра лідара думак і пра лідара як бачанне, я думаю, што варта паразмаўляць крышачку пазней. Зараз трэба проста ўспрыняць, што лідарства – гэта здольнасць уплываць на думкі пэўнай групы. Здольнасць накіроўваць гэту пэўную групу на дасягненне тых мэтаў, якія патрэбныя лідару. То есть, в прынцыпе, лідарства гэта тое, што дае магчымасць арганізаваць індывідаў, арганізаваць іх у тым накірунку, у той бок, які патрэбны асобна ўзятаму лідару, альбо які патрэбны элітам. Ну, пра эліты, я думаю, мы паразмаўляем у іншы раз. А ці можна, вот ты сказала цудоўную фразу «арганізаваць». Ці можна сказаць, што у тым ліку лідар – гэта не толькі той, хто кажа куды, але той, хто ўплывае на форму арганізацыі, той, хто кажа як? Канешне, лідар – гэта не той, ён можа нават не казаць. Наадварот, лідар, які кажа куды, гэта ўжо не зусім лідар. Лідар – ідэальны лідар, да? Эфектыўны лідар, ён стварае такія умовы, што яму не трэба казаць куды. Яго мэта, яна зразумела на той момант, калі звычайны чалавек робіцца лідарам. Гэта адна з характарыстыкаў лідару, адзін з прызнакаў. У лідара мусіць быць свая праграма. Калі чалавек робіцца лідарам, мы, як тыя, хто ідзе за лідарам, мусім разумець, а в куды мы ідзем. Ну і якім чынам мы ідзем, канешне. Альбо мы мусім слухаць лідара, таму што не абавязкова гэта гатовая канструкцыя, альбо нам, магчыма, мусім слухаць, прыслухоўвацца і нейкім чынам адпавядаць у нечым чаканням лідара альбо у нечым ягоным падказкам. Окей, гэта добра. Так. Альбо мы можам гэтую праграму і накірунак ствараць разам з лідарам. Дакладней, мы можам думаць, што мы ствараем гэта разам з лідарам. І вот тут цікава. З аднаго боку лідар можа казаць, альбо мы можам ствараць. Тут мы падыходзім да такой рэчы, як у грамадскіх арганізацыях, там дзесьці даўна, ў 90-х былі папулярныя такія семінарчыкі лідарства, дзе на пальцах тлумачылі, што гэта такое. І мы падыходзім да таго, якраз такі функцыі і тыпы лідараў, таму што нават калі мы берем палітычнае лідарство палітычных партый, палітычных арганізацый дзяржаваў, то лідар у разуменні умоўных шведаў, ён адрозніваецца ад лідара ў разуменні умоўных швейцарцаў. І Балазе ён адрозніваецца ад разумення лідара умоўных брытанцаў, таму што
узгадуем ізнотки палітычную сацыялізацыю, пэўнае культурнае наслаенне, пэўны досвед і пэўныя традыцыі яны фармуюць у тым ліку вымогі грамадства да лідара. Ці не так? Канешне, і калі ўжо казаць пра тлумачым на пальцах, добра, я зараз патлумачу на пальцах. Тут не столькі функцый, я пачала са складнікаў лідара. Хто такі лідар? Гэта той, хто робіць дзейнасць па кіраванню групай людзей. Ну, калі мы размаўляем пра палітыку, то гэта, безумоўна, у палітычнай сферы. Гэта той, хто займаецца адносінамі паміж суб'ектамі і аб'ектамі. Да? Той, хто гэтыя адносіны гарманізуе, той, хто іх накіроўвае у патрэбны бок. Гэта палітычнае лідарства, гэта асноўны інстытут палітычнай сістэмы, які характарызуецца гэтай сістэмай, які характарызуецца пабудовай улады. У залежнасці ад таго, якая улада, будзе і розныя тыпы, розныя падыходы, розныя ўяўленні і разуменне лідарства. Вот я не пагаджусь, што ў Швецыі і ў Брытаніі рознае ўяўленне аб лідарстве. І Швецыя і Брытанія гэта манархіі. І там, як мінімум, ёсць адзін тып лідарства, традыцыйны. Безумоўна, там ёсць рацыянальна-легальны, бо і там ёсць выбары, і там у той улады, у тых лідараў, якіх абіраюць, у іх, канешне, паўнамоцтваў значна больш, чым у тых лідараў, якія з'яўляюцца лідарамі па вызначэнню, толькі з-за таго, што яны належаць да пэўнай сям'і, толькі з-за таго, што яны нарадзілись у той ці іншай сям'і. Але па вялікім рахунку і Швецыя, і Брытанія ўспрымаюць лідарства з нюансамі, але прыкладна аднолькава. І калі казаць пра характарыстыкі і падыходы да лідарства, то вот кожны з нас, і тым больш, калі мы кажам пра сябе як пра групу грамадзянаў, падыходы да лідарства ўспрымае персанальна. Ну вот, что такое падыходы? Для большасці беларусаў лідарства гэта улада. То есть мы праводзім, для нас гэта роўна. Вот лідар гэта той, у каго ёсць улада. Прычым гэта улада, якая распаўсюджваецца, якая фарміруецца зверху і вниз. Так? Хотел бы заўважыць, што у нашым разуменні, вяртаемся да сацыялізацыі, у нас улада заўсёды персаніфікаваная. Але калі мы глядзім ізноткі, окей, Швецыя, каралеўскія сем'і, пагаджуся, але з пункту гледжання палітычнага лідарства берем ту ж самую Швейцарію. Хто-небудзь чуў у нас прэзідэнта Швейцарыі, прэм'ера? Пытанне, што крышку іншая ступень лідарства. Лідар, так, ён арганізуе працэс, ён ёсць суб'ектам, але пытанне, каму ён яшчэ дазваляе быць суб'ектам. Швейцарская мадэль гэта больш гарызантальная. Гэта лідар, які арганізуе працэс абмеркавання прыняцця рашэння. Ну, гэта тады да таго, як мы размаўляем па лідарах, трэба было б магчыма паразмаўляць аб тым, што такое улада і што такое уяўленне, разуменне улады. Таму што лідарства, яно вельмі цесна звязана з палітычнымі элітамі і яно вельмі цесна звязана з уяўленнем, з разуменнем, што такое улада. І да, для беларусаў лідарства гэта разнавіднасць уладаў. Пры тым, што лідарства гэта можа быць кіруючы статус, гэта можа быць пасада. Чалавек становіцца лідарам, калі ён становіцца, умоўна кажучы, там прэзідэнтам Швейцарыі альбо прэзідэнтам Нямецчыны, аб якім мы таксама практычна нічога не чулі. Ці можна казаць, што ты сказала, што лідар гэта той, хто арганізуе камунікацыю між суб'ектамі і аб'ектамі. Ну, я спадзяюся, што наша аўдыторыя ведае розніцу між суб'ектам і аб'ектам, але у такім выпадку ці можна сцвярджаць, што у фармаце палітычнага лідарства лідар ён мае намагацца альбо мае быць суб'ектам, бо не можа быць лідар аб'ект. Канешне, лідар гэта заўсёды суб'ект. Як толькі ён, нават
на той момент, калі ён пачынае прэтэндаваць на лідарства, з гэтага моманту ён у адносінах суб'ект-аб'ект робіцца суб'ектам. Інае пытанне. Чакай, да. Лідарства, акрамя ўсяго астатняга, гэта яшчэ і ўплыў на людзей. Прычым уплыў не на асобна ўзятага чалавека, а на нейкую групу. І гэты ўплыў мусіць быць пастаянны. То есть сёння я ўплываю, а заўтра мне не да таго, да, заўтра я займусь чым-небудзь іншым. Гэта не лідар. Можна, канешне, казаць, што гэта сітуацыйны лідар, сышла сітуацыя, сышла неабходнасць у гэтым лідары. Але пра сітуацыйных мы крышачку пазней узгадаем. Лідар мусіць уплываць на ўсю групу. Вот калі мы кажам пра палітычнага лідара, калі мы кажам пра лідара дзяржавы, ён мусіць уплываць на ўсё грамадства. І вот тут вельмі важна. Конечно. Яшчэ адна вот тэза. Лідары гэта суб'ект. І вот калі мы гаворым па тыпах лідарства, лідар арганізуе камунікацыю, і вот я не дарма прыводзіў прыклад Швейцарыі. Магчыма, Брытанія, можа быць, Беларусь. Пытанне таксама тыпа лідарства, на мою думку, гэта пытанне, хто яшчэ у атачэнні лідара ці у яго на бліжэйшым коле можа быць суб'ектам, каму дазваляецца. І гэта якраз такі розніца паміж пірамідальнай і гарызантальнай сістэмай. Таму што ў нашым уяўленні лідар, даруй, калі ласка, гэта царь-бацюшка, аятала там Акела і все астатнія аб'екты. А у выпадку, допустим, Швейцарыі, брытанскай партыі, то кіруючы орган гэта таксама суб'ект. Ну, да, наше уяўленне, наше разуменне, яно крыху супярэчыць, не супадае з уяўленнем і разуменнем агульнаеўрапейскім. Лідар, ён не сам па сабе. Звычайна за лідарам, акрамя праграмы, ёсць яшчэ каманда, і лідар стварае не сам і, перш за ўсё, не сам сябе. Да лідара стварае каманда. Ёсць пэўныя прызнакі, пэўныя такія патрабаванні, якія прад'яўляюцца да сучаснага лідара. То есть сучасны лідар, ён мае уласную праграму, ён мае уласнае бачанне стратэгіі і тактыкі, ён аб'ядноўвае паслядоўнікаў, то есть гэта не толькі каманда, гэта яшчэ і тыя, хто наўпрост з ім не працуюць, але яны раздзяляюць ягонае бачанне праграмы, ягоную стратэгію і разумеюць ягоную, падтрымліваюць ягоную тактыку. У лідара мусіць быць пэўны характар, пэўныя прызнакі характару, ну там акрамя ведаў, там розуму, жаданне камунікаваць з паследавацелямі, уменне працаваць в камандзе. Сучасны лідар, яшчэ раз падкрэслю, гэта не адзіночка. Сучасны лідар – гэта частка каманды. У сучаснага лідара ёсць вельмі добрае, вельмі якаснае адчуванне, дзе яго месца ў камандзе. І ось вельмі цікава, наколькі каманда, вот калі мы гаворым пра сучаснага лідара, або безлікая, або наколькі яна, назовем так, таксама суб'ект. Вот вяртаючыся до того ж самого пытання, тому што мне цяжка уявіць нават у вертыкальных сістэмах, допустим, прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі партыйны без уплыву сваёй партыі, якая сама па сабе ёсць суб'ектам. А калі мы гаворым пра Брытанію, то прэм'ер і ўрад. Так, ён падначалены, але гэта таксама ягоная каманда і плюс партыя. У нашым фармаце часта густа атрымліваецца як лідар і безлікая каманда, то бишь каманда не суб'ект, каманда, якая толькі выконваецца. Ці я, можа, памыляюся? Ну, насамрэч, ад чаго залежыць каманда суб'ект ці каманда такі вельмі абмежаваны суб'ект, дакладней суб'ект з вельмі абмежаванымі функцыямі і з вельмі абмежаваным пазнаваннем. Гэта ўсё залежыць перш за ўсё ад таго, якое лідарства, які тып лідарства успрымаецца ў грамадстве. Ну, я нагадаю, да, што ёсць вельмі шмат розных падыходаў да таго, якое бывае лідарства, якія бываюць тыпы. Самае вядомае гэта два падыхода: фармальнае, нефармальнае.
і па з'яўленню лідара, да, па тым, як лідар становіцца лідарам. Гэта традыцыйнае, гэта рацыянальнае, легальнае і харызматычнае лідарства. Традыцыйнае, ну, гэта у якой сям'і пашанцавала нарадзіцца, тады лідарам альбо станеш, альбо не станеш. Ну, гэта монархія. Іншыя правілы, якія дазваляюць з не лідара зрабіць лідара. Ну і трэцяе, самае папулярнае ўяўленне, які мусіць быць лідар, адкуль гэты лідар мусіць з'яўляцца, якім чынам лідар робіцца лідарам, гэта харызматычнае лідарства. То есть гэта вождь. І ў залежнасці ад таго, якое ўяўленне аб лідарстве ў пэўнай краіне з'яўляецца асноўным, ну, зразумела, што чыстага лідарства, чыстага тыпа, там, традыцыйнага, рацыянальна-легальнага альбо харызматычнага не існуе. Яно ўсё перамешана. І харызматычны лідар паралельна можа быць рацыянальна-легальным, калі ён становіцца лідарам, калі ён становіцца кіраўніком. Між іншым, лідар і кіраўнік – гэта розныя паняцці праз выбары. І калі ў краіне традыцыйна, калі ў краіне, дзякуючы сфармаванаму палітычнаму ўяўленню, міфам, сацыялізацыі, лідар мусіць быць харызматычны, то, безумоўна, ягоная каманда не будзе яркай. Каманда лідара, такога лідара, харызматычнага лідара, да, яна не можа затмеваць самога лідара. Ёсць лідар-харызматик, і ёсць ягоная каманда, якая внимае, якая слухаецца, якая ківае, на якой малінавыя штаны, і якая ў патрэбны момант можа казаць 3, а пры неабходнасці і больш, чым 3 ку. Так. І глядзім, але от вельмі цікава, калі мы глядзім от гэтыя 3 тыпы лідарства, больш-менш устойлівая сістэма, якая цэментуецца, якая беззменная, яна з цягам часу пачынае схіляцца да ўсё ж такі традыцыйнага лідарства, хаця б часткова пры захаванні знешніх формат. Ну, я хочу нагадаць просто савецкі, як бы сказаць, савецкі анекдот. Папа, могу ли я стать прапорщиком? Можешь. Могу ли полковником? Можешь. А могу ли генералом? Нет, у генерала свои дети есть. И вот то же самое, коли у тебе шлях наверх, ну, скажем так, заняты альбо харизматичным, альбо харизматично-рациональным лидером, але система она долго існуе, то пачинае фармавацца вот на больш низких, скажем так, узроўнях, но пэўная каставасць, што, ну, скажем, ёсць перадумовай параджэння якраз таки традыцыйнага лідарства. Ці я памыляюся? Крыху памыляешься. Таму што вот да таго, як размаўляць аб гэтым, варта ўсё ж такі было паразмаўляць пра палітычныя эліты і улады. У такіх сістэмах палітычныя эліты і улады фармуюцца крышачку інакш. Я б гэту тэму пакінула на пазней. Ўсё ж такі папа-генерал гэта не зусім пра лідарства. Папа-генерал часткова так, гэта пра уладу, гэта пра кіраўніцтва. Яшчэ раз падкрэслю, лідарства і кіраўніцтва гэта вельмі блізкія такія паняцці, гэта вельмі блізкія рэчы, але пры гэтым яны не супадаюць. Лідар можа быць фармальным і нефармальным. Кіраўніцтва, яно заўсёды фармальнае. Калі мы кажам пра палітычнае кіраўніцтва, любое іншае кіраўніцтва, мы уяўляем, што ёсць сістэма, ёсць інстытут, які за гэтай дэфініцыяй, які за гэтым словам стаіць. А лідарства, ну вот мы там сабрались у двары скамеечку паставіць. І хтосьці, хто лепш ведае гэтай скамеечкі ставіць, раптам робіцца лідарам. Окей, але гэта часовы лідар. Добра, пераходзім або вяртаемся да палітычнай сітуацыі і да палітыкі, назовем так, у Беларусі у нас атрымліваецца, што нас збольшага вот пасля Лукашэнкі, ну, дакладней нават з сярэдзіны 90-х, лідары былі збольшага або хіліліся ў бок харызматаў, гэта харызматычныя лідары. І ці
бачыш ты нейкія змены цяпер, ці ўсё, скажем так, ідзе па той же саманаезджанай каліне? Ці можем мы перайсці да іншых крытэрыяў альбо да іншых фарматаў вызначэння лідарства і пошуку лідара? Ну, я б не сказала, што харызматычныя лідары, дакладней уяўленне аб тым, што лідар мусіць быць харызматычны, у Беларусі з'явілась у 90-е гады. Мы все нашчадкі савецкай сістэмы. І трэба разумець, што вось гэта ўяўленне аб тым, што лідар мусіць быць вождём, лідар мусіць быць харызматычным, яно наступствы вот савецкай сістэмы. І мы не паразмаўлялі аб патрабаваннях да лідара, мы не паразмаўлялі нармалёва аб тым, якія ёсць падыходы, тэорыі лідарства. І насамрэч вот веданне тэорыі лідарства, тэорый з'яўлення лідараў, яно дае разуменне аб тым, а чаму ў нас успрыняццё лідара менавіта такое, якое яно ёсць. То есть тая тэорыя, якая з'яўляецца асноўнай у нашай сістэме, у нашым палітычным светаўспрыняцці, яна і падпіхвае да пэўнага ўяўлення, да пэўнага ўспрыняцця, а якім мусіць быць лідар. Ёсць тэорыя, ну, яе называюць тэорыя черт. То есть у кожнага лідара мусіць быць набор пэўных якасцяў. Там розум, энергія, веды і гэтак далей. Ёсць тэорыя сітуацыйная. Вот ёсць праблема, ёсць сітуацыя, і пад гэту праблему і сітуацыю з'яўляецца чалавек, які будзе лідарам. Ситуация вырашена, альбо ситуация скончена, разом с завершением этой ситуации завершается и лидерство. Ёсць тэорыя канстытуентаў. Гэта лідар, якога робяць паслядоўнікі. То есть с групы актыўных грамадзянаў, с групы актыўных, ну, скажем, выбаршчыкаў, з палітычных элітаў, можа фармавацца той лідар, які неабходны, які з'яўляецца часткай уяўлення аб лідарстве. Вот менавіта паслядоўнікаў. То есть не лідар фармуе каманду, а каманда фармуе лідара. Гэта як бы падыход наадварот. Ну і бездань проста псіхалагічных тэорыяў, якія тлумачаць, што лідарам не робіцца, лідарам нараджаюцца. Ёсць вельмі непрыемныя тэорыі, якія кажуць, што любы лідар – гэта хворы чалавек, гэта чалавек, у якога сур'ёзныя праблемы былі ў дзяцінстве, і праз жаданне, праз неабходнасць быць лідарам такі чалавек проста спрабуе рэалізавацца, спрабуе выправіць тыя хібы, да тыя праблемы, якія ён меў у дзяцінстве. Окей. Ну, ёсць розныя, скажем так, будзем спадзявацца, што не все са спецыфікамі псіхікі, але, на маю думку, ёсць адна агульная рыса. Вот ізноў-такі вяртаючыся да аб'ектаў, суб'ектаў, і вот ты сказала, калі атачэнне выштурхоўвае або фармуе лідара. Ці можна казаць і сцвярджаць, што лідар – гэта яшчэ пра адказнасць, што, умоўна кажучы, пэўная частка індывідуумаў, які не жадаюць браць адказнасць за фармаванне мэтаў самастойнае, за нейкі самастойны трэк, у тым ліку палітычнай актыўнасці, яны частку гэтай адказнасці дэлегуюць лідару. І лідар можа яе прыняць фармальна, можа рэальна браць на сябе адказнасць за іншых. І што будзе з чалавекам, які прэтэндуе на роль лідара, але які гэту адказнасць браць не хоча? Ну, мы пачалі нашу размову з таго, што лідар – гэта той, хто ідзе наперадзе. Гэта той, хто вядзе за сабой. І калі ты ідзеш наперадзе, гэта ўжо адказнасць. І зноў, калі казаць пра беларускае ўяўленне лідараў, беларускае ўяўленне лідарства, вот пытаннем адказнасці, увогуле з пытаннем взяць на сябе адказнасць, у нас ёсць пэўныя праблемы. Ну, я б нават сказала, сур'ёзныя праблемы.
для беларусаў лідар гэта магчымасці, а не праблемы і не адказнасць. Для краінаў, у якіх, ну, мы называем гэта там умоўна развітая дэмакратыя, разуменне лідарства гэта разуменне адказнасці. Ёсць пэўная пасада, ёсць пэўныя паўнамоцтвы, ёсць пэўныя абавязкі, і ўсё гэта разам гэта пра адказнасць. Ну, вот вельмі А цікава. у Беларусі все разам лідарскае, да, гэта магчымасць, гэта там камунікацыя, да, гэта прыняццё рашэнняў, і ў нас гэта чамусьці асацыюецца з магчымасцямі, а не з адказнасцю. Слухай, может быть, тут пытанне не толькі ў дэмакратыях, тому што тое, што слухаю лекцыю ў гэтай сінгапурскай школе, там яны праводзілі прыклад сваёй сістэмы. Сінгапур нельга назваць, як бы сказаць, дэмакратыяй, нават блізка. Пры гэтым якраз такі у іх падыход не толькі адказнасць, падыход кампетэнцыі, на якія навешваецца адказнасць. І тады з цябе робяць лідары. Вот класічна, што фактычна выцягваюць. Калі мы берем кітайскую мадэль, там фактычна пра адказнасць. Не столькі кампетэнцыі, колькі адказнасць, не столькі магчымасці. Калі мы берем паўднёва-карейскую мадэль, там дэмакраты крышку больш, или прайшлі таксама праз складаны перыяд, там адказнасць і крышачку традыцый. Ну, пра японскую сказаць не магу, там не вывучаў глыбока, але... Прыкладна тое ж самае. Адказнасць і дакладней традыцыі і адказнасць, і разам усё гэта лідарства. Вот. І у такім выпадку, окей, калі ёсць прыклады з іншых недэмакратычных адмыслова шукаў краін, якія нельга назваць традыцыйна-ліберальнай дэмакратыяй, ну, добра, адказнасць ёсць ва ўсіх. У нас гэта атрымліваецца наступства савка ці наступства адсутнасці адказнасці? У нас гэта, мы размаўлялі пра палітычную сацыялізацыю, мы размаўлялі пра своеасаблівасці беларускай палітычнай сацыялізацыі. Мы баімся браць на сябе адказнасць. Таму што вся савецкая гісторыя, яна вучыць таму, што адказнасць гэта вельмі непрыемныя наступствы. Той, хто хоць крышачку выбіваецца з агульнага шэрагу, ён не пра лідара, да, ён не пра пэўныя магчымасці. Ён пра наступствы, якія могуць быць і часцей за ўсё, бываюць непрыемнымі. Таму беларусы вот максімальна дыстанцыююцца вот ад гэтай адказнасці. Гэта частка наступстваў палітычнай сацыялізацыі. Ну, атрымаецца забаўна. У нас адна частка грамадства спрабуе перакінуць сваю адказнасць на лідара, шукаючы лідара, а з другого боку патэнцыйныя лідары, калі взять, тут я не буду назваць прозвішчы, адны просто працуюць в фармаце, што называецца, баяре плохие, я хороший, а другие працуюць в фармаце я домик. То бишь я за размаўляць, я задаваць інтэрв'ю, але я не браць адказнасць за того, хто дзесьці штосьці робіць. І то гэта наступствы аднаго і таго ж працэса. Альбо гіпертрафіраванае «я магу всё», альбо зноў гіпертрафіраванае «да, я просто вывеска». Я просто дэманструю, але ніякай адказнасці не несу. Да, гэта два полюса. Дзе супрацьлегласці. Але пытанне, што і той полюс можа быць павернуты на пэўна стваральным. Адзін в такім выпадку он можа быць павернуты ў фармат каардынацыі, другі можа быць павернуты, ну тут пытанне, конечно, у персонах, у фармат просто якраз такі лідар, які як баран прабівае сцены. Пытанне ў іншым, ці і ў тым і другім выпадку пэўную толіку адказнасці давядзецца браць. Ці можа спрацаваць фармат лідарства, допустим, в беларускіх умовах, доўгі час, калі ты свядома хочаш выйсці на вяршыню, але ты не хочаш браць адказнасць, калі ты яе спіхваеш рознымі шляхамі, альбо на баяр, альбо я в доміке, все одно які алгарытм. Ён не проста можа спрацаваць, ён працуе, і мы гэта бачым. І калі мы кажам пра адказнасць, увогуле кожны з выбаршчыкаў, ён у пэўны момант з'яўляецца лідарам. У якім пляне? Ён у пэўны момант мусіць разумець, што бярэ на сябе адказнасць. Вот калі мы кажам палітычны лідар і калі мы кажам
выбаршчык, да, калі адказнасць на выбаршчыкі, тады калі ён бярэ паперку для галасавання і прымае рашэнне. Вот яго адказнасць гэта прыняць рашэнне і прыняць наступствы аб гэтым рашэнні. Вот прымаць наступствы і адказнасць мы не хацім. Мы хацім прагаласаваць, мы хацім атрымаць, не разумеючы, што вось гэта галасаванне, гэта адказнасць і наступства. І ў прынцыпе у нас атрымліваюцца такія ж самыя лідары. Бо адна з своеасаблівасцяў лідара быць падобнымі на сваіх паслядоўнікаў. Калі мы не хацім браць адказнасць, лідар таксама, наш лідар таксама не будзе хацець браць адказнасці. І лідар не будзе хацець і не будзе разумець, што з таго моманту, як я кінула гэтую паперку, як я прагаласавала, все, моя адказнасць скончылась. Да, я на сябе яе ўжо ўзяла. І часткова я гэтую адказнасць перадала таму, за каго прагаласавала. Не толькі я, але і іншыя. І от тут вельмі цікаве питання, яке таксама багата ў чым ілюструе нашу сітуацыю. Калі мы аднаму нешта перадаем умоўна кажучы ў карыстанне, калі параўнаць з такімі таварнымі адносінамі, гэта пэўны ресурс. Адпаведна, калі ты перадаеш частку свайго ресурсу, ты можаш заўсёды спытаць: окей, а як ты яго патраціў? Ну, гэта звычайна чалавечая справа. І от калі мы пераходзім на лідара, окей, мы перадаем частку адказнасць лідару, і вот тут вот давайте узгадаем, як незалежна ад тыпа лідараў Беларусі, от беларускі лідары рэагуюць на крытыку. А спытаць, гэта ж якраз такі і пытанне зваротнай сувязі. То бишь гэта частка працы лідара. Ці я ізноў памыляюся? Канешне, адказнасць і абавязкі і адчуванне гэтай адказнасці і абавязкаў, гэта частка функцыі лідарства, гэта своеасаблівасці лідара, якаснага лідара, эфектыўнага лідара. Як толькі лідар губляе сувязь са сваімі паслядоўнікамі, як толькі лідар губляе сваіх паслядоўнікаў, ён перастае быць лідарам. Фармальным ён яшчэ пэўны час можа заставацца. Да, мы памятаем, што фармальны лідар – гэта кіраўнік. То есть ён ёсць кіраўнік, ён умоўна ёсць лідар, таму што ў яго ёсць пасада, але ўжо часткі функцый, часткі своеасаблівасцяў лідара у яго ўжо няма. То есть ён сёння ён яшчэ фармальна лідар, але заўтра ён перастае быць, таму што сёння ён спрацаваў не так. Сёння ён не ўзяў на сябе адказнасць. І вот тут пытанне такое: ці можна сцвярджаць? І вот гэта вельмі цікава, таму што з аднаго боку, перш вот твою фразу зараз будуць прымяряць на органы ўлады і так далей. Але ж пытанне крышку больш шырокае. Адказнасць – гэта зваротная сувязь, гэта рэакцыя на крытыку. То бишь, як толькі лідара пачынаюць трымаць в умоўнай, вот у краіне гэта называецца цёплая ванна, калі казаць, што як мы цябе абажаем, то белы пушысты. Як толькі у яго інфармацыйны вакуум. Да, і як толькі не даходзіць крытыка і негатыў, а камунікацыя – гэта ў тым ліку негатыў, гэта ў тым ліку, ну, пэўна, такія вокрыкі, таку дэпрэш, то лідар, ён рызыкуе перастаць быць лідарам, рызыкуе ператварыцца, ну, скажем так, на нешта смешнае і не надта паважанае з часам. Так, канешне. Любы лідар – гэта адваротная сувязь. Гэта сувязь са сваімі паслядоўнікамі, гэта сувязь з канкурентамі, гэта сувязь з тымі, хто не згодны, што ты лідар, але з'яўляецца часткай групы, лідарам якой ты фармальна нават з'яўляешся. Умоўна кажучы, калі размова ідзе пра палітычнага лідара, калі размова ідзе пра лідара, які стаў кіраўніком, то тое, што ён кіраўнік, накладае на яго пэўныя абавязкі. Слухаць крытыку, рэагаваць на крытыку, рэагаваць на заўвагі, рэагаваць на прапановы не толькі сваіх паслядоўнікаў, але яшчэ і умоўна тых, каго назовем там хейтарамі альбо крытыкамі.
Ну што ж, і калі падвесці рысу пад нашай размовы, то мы маем лідар гэта пра адказнасць, незалежна ад тыпа лідарства, ад фармата, як ён выйшаў. Лідар гэта пра камунікацыю, лідар гэта пра крытыку, у тым ліку датычна самога сабе. Лідар гэта пра каманду. Лідар гэта пра каманду, і лідар гэта пра бачанне. Альбо ён фармуе сам, альбо ён прымушае гэта сфармаваць сваю аўдыторыю. Альбо інфармаваць будуць канкурэнты, і ты атрымаеш зусім не тую інфармацыю, ты атрымаеш зусім не той інфармацыйны фон, шум, які табе патрэбны. Ну, і на гэтым пакуль што такі ўжо не зусім кароткая размова. Я думаю, будзем завяршаць. Маглі б гаварыць яшчэ доўга, але на фінал хачу параіць адно. Вот, калі мы кагосьці спрабуем назваць лідарам, давайте загибать пальчики. Адказнасць, сувязь, каманда, бачанне, ну і так далей. І калі чалавек ці група яны адпавядаюць гэтаму, яны могуць стаць лідарамі. Калі не, ну, лепей не связывацца. На гэтым усё, Вольга, дзякуй, што была, дзякуй за цікавую тэму, думаю, будзем працягваць. Ну і для гледачоў традыцыйна не верьце ніводнаму слову, все праверяйте, чытайце, глядзіце іншых. А таксама подписывайтесь на мой канал, падтрымлівайце подпіскай на Патреоне, тому што гэта стымулюе записывать все новые і новыя ролики. Ну і цвярозай галавы, здаровага цынізму. Думайце самі, рабіце высновы самі. І гэта аснова, каб быць паспяховым. Я вельмі хочу, каб моя аўдыторыя была паспяховай. Вольга, яшчэ раз дзякуй. Усім шчасліва. До сустрэчы.